Вітаю, сябры. Працягваем жывы эфір на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава. Мой сённяшні госць, эканаміст, кіраўнік праекту «Кошту Рада» Владимир Кавалкін. Вітаю, Владимир. Дзень добры ўсім. Давайте пачынаць з Паўночнай Карэі, паколькі тэма яшчэ свежая. Лукашенко вярнуўся на мінулым тыдні са свайго наведвання гэтай краіны, так, і, канешне, гэта было крыху дзіўна у тым плане, што, як бы, звычайна ягоныя візіты звязаны з нейкімі там справамі, ну, хутчэй, можа быць, іміджава-эканамічнымі, то бок нейкая выгада мусіць быць. А тут все ж у Паўночнай Карэі няма эканомікі асаблівай, так, і, ну, ці магчыма нейкія гандлёвыя сувязі ўвогуле з гэтай краіны, так? То бок, на ваш погляд, што гэта было? Гэта быў такі адпачынак, гэта было абмеркаванне ваенкі, так, альбо абмен практыкамі па рэпрэсіях? Ну, хутчэй за ўсё, калі казаць пра гандаль, то гэта Александр Перейра Лукашенко, гандляр чорным дрэвам разам з Кім Чын Перейра Інам, таксама гандляром чорным дрэвам аб нечым дамаўляліся, бо іншых там пунктаў, дзе сысціся, няма. Ось. У Беларусі дэмаграфічная праблема, у Беларусі няма каму працаваць, а у карэйцаў хапае. Ось. І Карэі патрэбны грошы, ось, бо Карэя цалкам пад санкцыямі жыве ўжо колькі год. І ось экспорт паўночных карэйцаў да Беларусі на заробкі гэта цалкам такая верагодная схема. Ось. І гэта не сірыйчыкі, ось, гэта там не пакістанчыкі, не пакістанчыкі, то бок гэта не бліжні ўсход, гэта людзі пакаленнямі узрошчаныя ў дыктатуры, то бок яны не будуць сябе там паводзіць неяк дзіўна, яны хутчэй за ўсё будуць жыць у нейкіх такіх асабістых прасторах, мо нават у горад не выходзіць, за імі будуць назіраць карэйскія таварышы. Ось. І гэта цалкам, ну, я думаю, што з пункту гледжання Лукашэнкі цалкам можа быць цікавае пагадненне такое. Не ведаю, не хапае там працоўных рук на якім-небудзь прадпрыемстве, чаму не стварыць нейкі інтэрнат, абнесці яго нейкім плотам, вось, пасяліць там карэйцаў, якія будуць, не ведаю, працаваць і адпачываць, а потым вяртацца да Карэі такім вахтавым метадам працаваць. Гэта, ну, напэўна, што адзіная эканамічная цікавостка паміж Карэяй і Лукашэнкам. Так, цалкам гэта сімвалічны візіт, гэта паказаць, што я не знаходжуся ў ізаляцыі, то бок вось да мяне Келах прыязджаў, а я тут да Кім Чын Іна паехаў. Мо дзесьці і Пуціну паказаць, што мяне дзесьці там прымаюць, але я не паехаў там на захад, я паехаў да тых, да каго ездзіш ты, то бок мы тут робім такія саюзныя адносіны. Што датычыцца абаронкі, ну, можа быць, але я не разумею, чым можа быць цікава Карэя для Беларусі, а Беларусь для Карэі, бо Паўночная Карэя і Беларусь, яны вельмі падобныя у плане пастаўкі зброі для Расіі, то бок яны прамысловы цэнтр, які пастаўляе. Вось. Тут хутчэй канкурэнцыя паміж сабой на расійскім рынку, чым нейкая супраца. То бок рэальна цікавасць інтарэса Карэі ў Беларусі, ну, як такой няма? Суперскага няма. Хутчэй за ўсё, ну, самая вялікая цікавасць гэта адправіць вахтавым метадам на заробкі сваіх людзей, каб яны нешта зарабілі і валюту прывезлі нейкую ў Карэю. Вось. А Лукашэнку, ну, закрыць гэтыя працоўныя месцы, якія патрэбна закрыць, каб працягваць вытворчасць. Владимир, у прынцыпе, далей будзем гаварыць пра міграцыю і пра тое, што наша колькасць беларусаў скарачаецца, так? Вось за 25 год насельніцтва Беларусі стала меншае на 53 200 чалавек, так? У нас засталося 9 мільёнаў 56 080 чалавек. І гэта на 11% крыху больш-менш, чым было ў 95 годзе. То бок атрымліваецца, што за гэта кіраванне Лукашэнкам увогуле нас стала меней на 1 200 000
чалавек, так? Увогуле, вось гэтая лічба 53 тысячы за год, гэта шмат? Гэта шмат, гэта вымер райцэнтр, ось, а за 5 год гэта вымер абласны цэнтр цалкам. Ось гэта вельмі шмат. Таксама тут праблема яшчэ палягае ў тым, што у нас дэмаграфічны стан, што у нас самае вялікае пакаленне гэта пасляваеннае пакаленне бэбі-бумераў, яны зараз усе знаходзяцца на пенсіі, то бок выміраць беларусы будуць вельмі хутка. Вось, і калі падлічыць адносна цалкам насельніцтва, там атрымліваецца, штогод вымірае нешта кшталту 0,5% насельніцтва, гэта таксама вельмі хутка. І калі паглядзець адразу на нараджальнасць, там на жанчын у нас атрымліваецца крыху больш за 1%. Мы, падаецца, перадапошні ў Еўропе пасля Украіны. Вось па гэтаму паказчыку, то бок з аднаго боку людзі выміраюць, з іншага не нараджаюцца, а з трэцяга яшчэ ў нас вялікая міграцыя, то бок калі там ідзе лічба пра 9 мільёнаў беларусаў, то у гэтай лічбе яшчэ і ўсе тыя, хто з'ехаў з Беларусі на заробкі, у гэтай лічбе ўсе, хто з'ехаў з пункту гледжання рэпрэсій, то бок адняміце смела 500 000, то бок у Беларусі 10,8 мільёнаў знаходзіцца людзей, так, беларусаў. Бо тут жа ж Белстат, ён лічыць тых, нас хто... таксама. Так, нас таксама, бо мы з пункту гледжання Белстата не памерлі. Ну, нас яшчэ не пазбавілі грамадзянства. Так. Ці можа умоўная нармалізацыя стасункаў з захадам, так? Ну, вось мы цяпер гэта вось назіраем нейкія такія спробы, так? Палепшыць сітуацыю у плане дэмаграфіі. Альбо ўсё ж, калі, напрыклад, да нас вернуцца амбасадары, пачнуць нармальна працаваць амбасады, выдавацца візы, то наадварот беларусы яшчэ больш рынуцца шукаць лепшага жыцця ў тым жа еўразвязе. Хутчэй пагоршыцца. Шмат для каго гэта будзе такім апошнім шансам кудысьці з'ехаць. Вось, і гэта будуць людзі такога самага лепшага ўзросту з пункту гледжання нараджальнасці, гэта будуць людзі ад 18 до 45 год. Вось, але я не думаю, што там нешта надта палепшыцца. То бок беларусы будуць з'язджаць, але будуць з'язджаць ужо павольна. Калі там не вайна, калі не чарговы крызіс звязаны з рэпрэсіямі ці яшчэ чымсьці, будуць з'язджаць паволі, я не думаю, што гэта цалкам такое пацяпленне. Калі паглядзець на сітуацыю з пункту гледжання еўразвязу і краін еўразвязу, ну, там увогуле няма ніякага пацяплення. Калі глядзець на сітуацыю з пункту гледжання Злучаных Штатаў, то гэта звычайны маківіялізм, то бок там няма нейкіх асабістых стасункаў, нейкай прыязні, ось, няма каштоўнасцяў, ну, папросту гандаль зноўку на ўзроўні інтарэсаў. Вось. І Злучаныя Штаты, яны не будуць прымаць беларусаў папросту простое, што вось Лукашенко іх там выпускае. Наадварот, антыміграцыйнае заканадаўства і імплементацыя гэтага заканадаўства, яна становіцца больш жорсткай у Злучаных Штатах. То бок, я не бачу тут такого моцнага пацяплення, і я пакуль што не бачу перспектыву да такога пацяплення. То бок, ніякай адлігай па-вашаму і не пахне? Не пахне. Мне падаецца, ўжо ўсе прызвычаіліся, што, ну, то бок, ва Ўкраіне вайна, у Беларусь такая чорная дзірка. Вось, і ні Літва, нават ні Польшча, яны ўжо не разглядаюць сур'ёзна, ну, з пункту гледжання бізнесу, гэтыя землі як нешта цікавае. То бок, ну, ужо ёсць як ёсць. Звычайна трэба скончваць рэпрэсіі альбо войны не пазней, чым праз 3 гады. То бок, вось 3 гады гэта такі рубікон, калі ўжо ўсе вырашаюць, што тая сітуацыя, якая склалася, гэта настала. Вось, то бок гэта надоўга, гэта настала, назад адкату не будзе, гэта вось новая рэчаіснасць. І калі Лукашенко там нешта хацеў адкруціць назад, то трэба гэта было рабіць да 23-го года. Ужо вельмі позна. То бок зараз, калі там нейкае пацяпленне рабіць, то тут трэба будаваць стасункі зноў. То бок з той сітуацыі, дзе мы знаходзімся. Гэта не адліга, так? Гэта будаванне фундаменту зноў.
Вось так я б сказаў. А давайте разбярем у такім выпадку вось гэты момант з выгадай для рэжыму і для злучаных штатаў, так, вось гэтай ўсёй гісторыі. Ну, рэжым выпускае людзей, яму здымаюць санкцыі, але калі больш глобальна глядзець на гэтую сітуацыю, што можна зразумець, што ўбачыць? Ну, Лукашэнку вельмі патрэбна выйсці з ізаляцыі, і нават простое, што ну, зараз у яго толькі адзін вораг сябар, гэта Пуцін, ось, і Пуцін мае вельмі вялікі ўплыў таксама на Лукашэнку. Ну, як дыктатар, ён хоча знайсці нейкую раўнавагу, а не залежыць выключна ад Пуціна. Таму ён і па краінах, як кажуць, дальняй дугі ездзіць, і ў Карэю, і вось спрабуе нешта там зрабіць са злучанымі штатамі. І вось гэтыя ўсе правакацыі на мяжы, гэта таксама спроба прыцягнуць увагу да сябе з гэтымі шарамі, з гэтымі фурамі. Вось гэта спроба выцягнуць еўрапейцаў на нейкія размовы, то бок прабіць вось гэтую ізаляцыю. Для яго гэта вельмі важна. Вось праз гэта ён і спрабуе нешта рабіць. Ну і вось яны зачапіліся за гэтыя магчымасці з адміністрацыяй Трампа. Чаму? Таму што адміністрацыя Трампа гэта такія вось макіявелісты, яны не людзі каштоўнасцяў, яны людзі інтарэсаў бізнеса, выгадаў, здзелак. Ім цікава там павырашыць нейкія свае пытанні. Вось амерыканскі генерал, не памятаю імя, трэба пашукаць, сказаў, што увогуле усе гэтыя перамовы гэта частка гульні вакол вайны Расіі і Украіна. Гэта Келах быў. Напэўна. Гэта Келах. Так, то бок тут няма чагосьці асабістага, чагосьці каштоўнаснага, гэта папросту вось такі спосаб неяк паўплываць на сітуацыю вакол вайны. То бок гэта не пацяпленне, гэта ну, звычайныя пагадненні, бізнес і гэтак далей. Але ўсё ж зараз сітуацыя з вайной ва ўкраіне ўвогуле такая незразумелая. То бок гэта ўсё зацягваецца, гледзячы па ўсім на доўгія гады, калі браць ужо тое, што увага Трампа пераключана на іншую вайну, на вайну ў Іране. Трамп, ведаеце, ён такі чалавек вельмі імпульсіўны. 3 месяцы таму мы абмяркоўвалі Грэнландыю, 2 месяцы таму мы абмяркоўвалі Венесуэлу, зараз Іран з Армузскім пралівам, там нешта ўжо вакол Кубы, нейкія згушчаюцца краскі і гэтак далей. То бок, што адбудзецца праз некалькі тыдняў, тут планаваць цяжка. Мо зноўку вярнуцца да Ўкраіны. Але ну так, вайна супраць Ірана, яна цягнула ўвагу ад Украіны, і горш за ўсё для Украіны тое, што амуніцыя, якая мела пайсці да Ўкраіны, вось ракеты да патрыётаў, супрацьпаветраная абарона, яно ўсё пашло туды на бліжэйшы ўсход. То бок гэта кепска для Украіны. Але і Расія на сённяшні дзень яна настолькі выматаная гэтай вайной, што яна нават не можа гэтым скарыстацца. Вось украінцы выбудавалі давольна моцную стратэгію вакол дронаў. Мы гэта бачым, яны ўжо разносяць парты нават пад Петербургам. Вось, казалось бы, дзе Украіна, дзе Петербург. Але яны іх зносяць, гэта азначае, што ў Расія таксама выматаная, у Расіі няма адэкватнай супрацьпаветранай абароны, гэтак далей. То бок, хутчэй за ўсё, гэта будзе вось такі працяглы нейкі канфлікт. Вось ён будзе цягнуцца. І чым гэта скончыцца, пакуль што незразумела. І як працягласць гэтага канфлікту так будзе ўплываць на беларускую эканоміку? Што будзе з намі? Мы цалкам залежныя ад расійскага рынку, то бок аслабленне расійскай эканомікі адаб'ецца і на беларускай эканоміцы. І гэта ўжо бачна, гэта ўжо адбіваецца. Вось гэта адмоўнае гандлёвае сальда на 7 мільярдаў за год. Вось гэта праблема з таварамі на складах, бо расіяне плаціць не маюць чым. Але вось зараз адбылася гэта сітуацыя з вайной супраць Ірана, і расіяне так трошкі пачулі, што зараз баблосік пацячэ вось праз нафту. Але не тут-то было, украінцы ім сапсавалі гэтую мару, то бок разбілі іх
гэтыя порты ва Усть-Лузе, і нават з гэтых высокіх коштаў цэнаў на нафту яны скарыстацца зараз не могуць. То бок тут такая сітуацыя перацягвання канатаў выглядае. А калі мы ўжо закранулі так Іран, то як адбіваецца на нашай эканоміцы вось гэты канфлікт? Так, ужо пра украінскі я зразумела, а пра канфлікт Ірану. Так, вось, напрыклад, Галоўченка кажа, што на беларускі рубель ніяк не паўплывае. Беларусь купляе ўсе энерганосьбіты ў Расіі. Вось. І за гэтыя энерганосьбіты патрэбна неяк плаціць. Калі нафта даражае адразу газ і ўсё астатняе. І мы гэта бачым нават па коштах бензіна ў Беларусі, які паднялі. Звычайна не так моцна падняліся кошты, як у Еўразвязе, бо ў Беларусі рынку няма, ён цалкам рэгуляваны дзяржавай. Вось, але падняліся. Калі б не ізаляцыя Беларусі, можна было б скарыстацца. Як скарыстацца? Можна было папрацаваць гэтую расійскую нафту і прадаць у Еўразвяз бензін, керасін, што заўгодна. Але зараз гэта цалкам немагчыма. То бок скарыстацца вось гэтай розніцай і гэтай маржой паміж тым, што мы купляем са зніжкамі нафту ў Расіі, а потым перапрацоўваем і прадаем, гэта не атрымаецца. Ну і хутчэй за ўсё гэта адаб'ецца яшчэ большым адмоўным балансам гандлю тавараў. Бо нафта даражэе, а Беларусь нафту не вырабляе. І будзе далей даражэць? Што будзе? Ці гэта залежыць ад таго? Гэта залежыць ад вайны і ад таго, што там адбудзецца, і як доўга гэты Армузскі праліў будзе зачынены. Вось. То бок гэта сусветная палітыка, мы тут можам толькі прымаць гэта як надвор'е. А вось. Пытанне ў нас ад вожыка патрыёта: чаго раптоўна вырашылі падвысіць цэны на квіткі ў грамадскім транспарце, як гэта дазволілі такую сацыяльную несправядлівасць? Не ведаю, ці звязана з гэта з запраўкамі і з усім астатнім, ну, у сэнсе з падаражэннем цэн на бензін? Не звязаны, гэта планавая сітуацыя. Вось з чым гэта звязана? Гэта звязана з некалькімі чыннікамі. Ва ўсім свеце грамадскі транспарт звычайна, калі ён такі грамадскі, ён датуецца. Вось, і ў Беларусі ён таксама датуецца, і ў Польшчы ён датуецца. Чаму так робіцца? Для таго, каб людзі перасаджваліся з асабістых аўтамабіляў на аўтобусы і не было пробак. Ну, гэта цалкам зразумелае. Чысты, хуткі грамадскі транспарт — гэта як бы ценнасць для ўсяго грамадства. Вось. Чаму ў Беларусі гэта адбылася і адбываецца, і будзе адбывацца? Ну, таму што растуць заробкі кіроўцаў транспарта, растуць заробкі тэхнічнага персаналу, растуць кошты на ўсё, ну, трэба неяк адбіваць гэтыя грошы. Неяк трэба трымаць нейкую долю самаакупаемасці. Вось, якая гэта доля, мы не ведаем, але, ну, хутчэй за ўсё, вось гэтыя аўтобусныя паркі плюс-мінус яны падлічваюць, і испалкомы падлічваюць, што 10 вось такі адсотак ад бюджэту мы можам выдаткаваць на там нейкі мясцовы аўтапарк, аўтобусны парк, вось, а астатнія грошы трэба зарабіць. Ну і вось праз гэта паднялі кошты на квіткі, бо ўсё даражэе. Звычайная інфляцыя. Уладзімір Кавалкін, кіраўнік праекту «Кошт урада», эканаміст, сёння госць жывога эфіру Еўрарадыё. Калі ласка, задавайце пытанні. Я нагадаю, што праз данат ваше пытанне будзе абавязкова агучана. Уладзімір, калі мы яшчэ вернемся вось да нашага любімага апошнім часам амерыкана-беларускага трэку, так? І пагаворым пра тое, што Коул цісне на літоўцаў. Так, ён угаворвае літоўцаў як бы пачаць з беларусамі жыць звычайным жыццём, каб абодва бакі былі задаволеныя. Літоўцы упіраюцца. Як бы з аднаго боку яны ставяць умовы, Мінск кажа, што ну вось што за людзі, чаму нельга без умоваў тут вось узяць пагаварыць. На ваш погляд, ці дацісне ўсё ж Амерыка, ЗША, нашых бліжэйшых суседзяў? Бо, ў прынцыпе, праз іх жа, здаецца, вось і ідзе гэты асноўны бан
і вся гэта гісторыя пра тое, што еўрапейцы як бы не хочуць пакуль размаўляць з Мінскам. Ну, гэта будзе залежаць ад таго, наколькі Злучаным Штатам інтарэсна разблакаваць Клайпедскі порт для Беларусь Калія і іншых. Там ёсць размовы пра тое, што Нежынскі гэты камбінат будуць спрабаваць прадаваць Злучаным Штатам, але ці гэта піяр, ці гэта насамрэч ляжыць на стале як нейкі праект пагаднення, мы не ведаем. Ну, калі нейкія інвестары з США купяць гэты гок, хутчэй за ўсё да Келага прыйдзе загад да Коула, так, даціснуць літоўцаў, каб зрабіць інтарэсы Злучаных Штатаў у гэтай частцы света і іх інвестараў. Ось, калі не будзе інвестараў, то і інтарэсаў там асабліва няма. Будзе такое, прыехалі, паразмаўлялі, адказалі, што не цікава, альбо паспрабавалі нешта там выгандляваць для сябе літоўцы, напрыклад, у амерыканцаў. Амерыканцы вырашылі, што не цікава, занадта дорага гэта каштуе, тым і разышліся. Ось, чаму гэта не цікава Літве? Таму што Літва глядзіць на сітуацыю ў Беларусі перш за ўсё не праз акуляры эканомікі, а праз акуляры бяспекі. І для іх важна, каб беларуская дзяржава не мела грошаў для ўзбраення, каб беларуская дзяржава не мела магчымасцяў рабіць узбраенне, узбраяць армію, павялічваць армію і так далей. То бок гэта для іх стратэгічная пагроза з боку Беларусі, яны гэта так успрымаюць. Уладзімір, вось гэтыя санкцыі, якія апошнія былі знятыя, так, супраць банкаў і Мінфіна, ці паўплывае гэта на тое, што ў нас будзе цяпер, так? І наколькі гэта важныя ўвогуле санкцыі, і наколькі яны важнейшыя, чым тыя, якія былі знятыя дагэтуль на Беларусь-Калій і на Белавія? Яны важныя перш за ўсё з пункту гледжання гандлю ў далярах. То бок, калі казаць пра гандаль у далярах, гэта будзе гандаль на краіны дальняй дугі, вось, то гэта паўплывае станоўча. То бок, будзе менш пасярэднікаў, будзе менш тых, хто баіцца заключаць пагадненні. Але якая доля экспарту у нас на краіны далёкай дугі? Вельмі малая. То бок, як бы сімвалічна так, гэта цікава. Развіваць гандаль там з Афрыкай, з Азіяй, магчыма, было б цікава, але там даўно ўжо Кітай. То бок гэта як бы вось спрацуе, але так, патрошачкі. Гэта, ведаеце, гэта як санкцыямі Белавія. Вось запчасткі можна купляць, а лятаць нельга. Тое самае вось тут. Гандляваць можна ў далярах, але з кім ты ў далярах будзеш гандляваць? З Расіяй? Не, Расія будзе рублём сваім гандляваць. З Злучанымі Штатамі. А што мы будзем прадаваць Злучаным Штатам? Калій. Пра паспорт услуга, які разбомблены украінцамі. Слухайце, дарэчы, пра гэты Нежынскі руднік, так? Ці там сапраўды ёсць што набываць? Ці сапраўды там, сур'ёзная такая гісторыя? Я дэталяў не ведаю пра гэты Нежынскі руднік, але зараз выглядае так, што ён нікому не патрэбны, яго спрабуюць усунуць хоць каму-небудзь. Пакуль што так выглядае. Выглядае, што толькі нейкі стратэгічны інвестар можа гэтым зацікавіцца. Вось неяк так. То бок тое, каб ім зацікавіліся людзі, як кажуць, з партфельнымі інвестыцыямі. Бок вы думаеце, што амерыканцы хутчэй за ўсё заб'юць на гэтую прапанову? Хутчэй за ўсё заб'юць, бо рыскі вельмі вялікія, грошы туды ўкласці, зноўку лагістыка, то бок, як кажуць, шмат брэмяў з гэтым зусім. Вазні шмат, вельмі шмат вазні з гэтым. Невядома, як вернуць грошы. Невядома, ці канфіскуюць, ці не. Бо, напрыклад, у Венесуэлу двойчы укладаліся амерыканцы, двойчы іх канфісковалі. Апошнім другім разам гэта быў Чавес.
Вось тое самае ў Беларусі. Далей лагістыка, што з ёй рабіць, то бок яна не адкрытая, трэба неяк рабіць лабізм, адкрываць. Ну то бок гэта такая вельмі складаная сделка, вельмі складанае пагадненне з пункту гледжання амерыканскага інвестара. Не, калі б я быў, не ведаю, там Кушнерам, зяцем Трампа і меў там доступ вось наўпроставы, можа быць, я б задумаўся. Але калі б я быў, ну, такі бізнесмен-інвестор з Злучаных Штатаў, ну, гэта не выглядае як такая прыбытковая сделка. Ну, слухайце, там людзі рамантычныя крыху, я маю на ўвазе зяця Трампа, і ўсю гэтую гісторыю могуць і спакусіцца. Ну, яны рамантычныя, пакуль не падлічаць фінансы. Вось, яны бліжэй да макіявелістаў, то бок яны рамантычныя, калі яны там пра нешта разважаюць, пра нешта распавядаюць, а потым садзяцца, робяць таблічку у Excel-ку і бачаць, што не цікава. Уладзімір, калі узгадаць гісторыю з фурамі літоўскімі, ці шмат Беларусь на гэтым зарабіла, на гэтых прастоях? Ось. І ці паедуць яшчэ літоўскія фуры калі-небудзь у Беларусь пасля гэтай гісторыі? Ну, паедуць ці не, гэта залежыць ад уладальнікаў гэтых фураў. Я б дакладна не паехаў. Ось. А што Беларусь на гэтым зарабіла, мне падаецца, іх выпусцілі без штрафаў. Ну, там жа нешта казалі, што штрафы зменшылі. То бок, пакуль гэтай інфармацыі яшчэ такой дакладнай няма. Так. Ось, то бок фуры закладніцы, яны былі не з пункту гледжання зарабіць, а з пункту гледжання паспрабаваць выйсці на нейкія перамовы з Літвой. То бок тут інтарэс у рэжыму Лукашэнкі, ён відавочны, гэта Клайпедскі порт. І хоць як паспрабаваць выцягнуць іх палітыкаў, іх міністраў на размову праз тое, каб браць там закладнікаў. Ну, людзей яны браць не могуць, літоўцаў, бо гэта ўжо пакуль што гэта выглядае як ужо пераход чырвонай лініі, а вось фуры можна ўзяць у закладнікі і потым праз літоўскія кампаніі ціснуць на літоўскі ўрад, напрыклад. Чаму не паспрабаваць? Вось. Ну, але можна ж увогуле ўсё вырашыць вельмі палюбоўна. Перастаць запускаць гэтыя шары, якія там блакуюць працу Віленскага аэрапорта, ачысціць памежную зону ад мігрантаў, што там яшчэ? Ну, вось, вярнуць все фуры, і ўсё, і літоўцы пойдуць на размову. Чаму рэжым не можа гэта зрабіць? Хутчэй за ўсё не пойдуць вось так адразу. То бок гэта не будзе вы выканалі там нейкія крокі, а мы пойдзем. Ну, месяц, два, тры, вось, ачысціць это ўсё. Праблема, яна цягнецца доўга. То бок трэба выбудоўваць зноўку стасункі. Адносіны з нуля. Так, гэта не тое, я табе зрабіў то, ты мне зробіш гэта. Вось, гэта працуе толькі ў кароткатэрміновых такіх пікіроўцы. Вось. Як было, узгадайце, Беларусь, Расія, там забаранілі пастаўку малочкі, праз месяц аднавілі. Ну, то бок тут зразумела, тут зразумелы гандаль. То бок мы вам вось тут перакроем, а вы нам зрабіце тое. Ну, паехалі, дамовіліся, там зрабілі, тут адкрылі. А тут ужо цягнецца, напэўна, года з 22-го ўсё. То бок усе прызвычаіліся да гэтай сітуацыі. То бок і літоўцы яны будуць глядзець на гэта, паўтаруся, не толькі праз эканоміку, але і пра бяспеку. Яны будуць глядзець, вось, а паедуць нейкія грузы, а што з гэтымі грузамі паедзе, а якія людзі з гэтымі грузамі паедуць, а ці паедзе агентура нейкая. Вось, то бок для Літвы першасная праблема адносна Беларусі гэта праблема бяспекі. І там, не ведаю, 60 мільёнаў даляраў заробкаў Клайпедскага порта, яны не ідуць ні ў якае параўнанне з тымі пагрозамі, якія могуць адбыцца, калі там зноўку нейкія людзі з Беларусі з пункту гледжання літоўцаў там у вялікай колькасці паедуць праз Літву, у Літву, нешта там будуць рабіць, нейкі бізнес пойдзе і гэтак далей. То бок тут структурная праблема. І як яе вырашаць? Як яе вырашаць? Ну, калі Лукашенко хоча яе вырашаць, яму трэба рабіць структурныя змены ў палітыцы. То бок трэба выпускаць палітвязняў, трэба мяняць курс палітычны і гэтак далей. То бок
Ну як гэта рабілі краіны і Расія, і краіны, які былі часткай СССР. Выбудоўвалі ўсе 90-е гады новыя стасункі з новымі суседзямі, з новымі партнёрамі і гэтак далей. То бок гэта не адбудзецца вось так. Мы прызвычаліся, можа быць, за апошні год, што вось там Трамп такімі наскокамі нешта робіць, то бок тут наскока не будзе. Тут будзе патрэбна выбудоўваць доўга гэтыя стасункі. І гэта будзе некалькі электаральных цыклаў, напэўна. Напэўна, вось у гэты электаральны цыкл, і гэты электаральныя цыклы ў Літве, я кажу, то бок павінна змяніцца нейкая партыя, павінна з'явіцца нейкая пазіцыя, якая за перамовы, потым гэта перамагчы пазіцыя, запрапанаваць грамадству літоўскаму нейкае вырашэнне, нейкія бенефіты ад гэтага і гэтак далей. Вось. Зараз тыя, хто з'яўляюцца мейнстрымнымі, таксама павінны ўбачыць, што грамадства неяк схіляецца да пазіцыі, праз гэта таксама трошачкі памяняць сваё стаўленне. То бок гэта не адбываецца вось так, як Трамп праводзіць вайну ў Іране. Падцягнулі авіяносцы, разбамбілі. Не. Дарэчы, эксперты прагназуюць, што калі вайна ў Іране зацягнецца, то нас чакаюць часы сусветную эканоміку яшчэ горшыя, чым было пры пандэміі каранавіруса. Што будзе рост цэн на энерганосьбіты, падаражанне прадуктаў харчавання, павелічэнне нагрузкі на сусветны рынок. Які ваш прагноз? І што будзе з намі? Энергія, яна знаходзіцца ў кожнай паслузе, у кожным тавары. То бок, звычайна гэта выклікае рост коштаў. Ну, а як гэта будзе адбывацца ў свеце? Ну, заможныя краіны, там, залатога мільярду, яны пабяднеюць трошку. Вось. Краіны бяднейшыя, ну, яны адчуюць гэта даволі моцна. Ось. Але мы жылі, мне падаецца, з цэнамі каля $100 у пачатку 10-х гадоў. Вось Расія там зарабляла проста шалёныя грошы на цэнах на нафту. Ну і эканоміка не спынілася і зараз не спыніцца. Мне падаецца так. Вось. Ну, і мне падаецца таксама, што Еўропа троху лепш падрыхтаваная. За гэтыя годы там нейкіх сонечных электрастанцыяў набудавалі, ветракоў набудавалі. Вось, аднаўляльнай энергіяй займаліся, то бок, ну, адаб'ецца звычайна на коштах на энергію, але ну, не так катастрафічна, як было, напрыклад, падчас араба-ізраільскіх войнаў, калі там закрывалі экспорт арабскія краіны, Украіны, Еўропы і США. Ну, США ўсё адно, у іх свая нафта ёсць. Вось Еўропе гэта б'е больно. Што будзе з доларам на гэтым фоне? Я думаю, што з ім будзе тое самае, што ёсць зараз у прагнозах. Там у гэтым годзе дзесьці будзе інфляцыя. Ну, інфляцыя, дэвальвацыя адносна долара ў межах 10, максімум 20%. Я паставіў 10-15, вось так. Ну, гэта калі не пачнецца фінансавы крызіс. Вось. Што там адбываецца з фінансамі, мы дагэтуль не ведаем, то бок мы бачым праблемы, але з фінансамі гэта заўсёды так, што праблемы назапашваюцца, яны вельмі доўгі перыяд, а потом яны прыводзяць да крызіса. Вось. І трэба глядзець за сальда знешнегандлёвым, асабліва знешнегандлёвым сальда Беларусь на Расію. Вось, гэта першае, за чым трэба назіраць, пільнаваць. Вось. А другое, што адбываецца з запасамі на складах, і трэцяе, што адбываецца з дэбіторкай, крэдыторкай паміж беларускімі і расійскімі кампаніямі, бізнесамі. Вось. Калі дэбіторка нарастае, то бок расіяне не плоцяць, калі складскія запасы растуць, калі гэтыя складскія запасы спрабуюць рассаваць па Расіі праз там нейкіх дылераў, каб іх схаваць, то бок гэта такі трык, як кажуць, перадаць, напрыклад, трактар дылеру, як бы ты яго прадаў, але грошы не атрымаў, ён там стаіць, як стаяў у цябе. Ось, то бок ёсць яшчэ нейкі час на гэта. Вось за гэтым назіраць. Калі такі сцэнар адбудзецца, то можа быць і больш моцная дэвальвацыя.
Калі вярнуцца да нашых беларускіх справаў, так вось нядаўна стала вядома, што здаецца там з 1 красавіка уводзіцца новае абмежаванне, паводле якога юрасобам нельга будзе пазычаць грошы ў валюце. Вось з чым гэта можа быць звязана, навошта такая мера? Праводзяць дэдаларызацыю, ну і хутчэй за ўсё, ну навошта гэта робяць? Мейнстрым гэта дэвалютызацыя, каб карысталіся сваёй валютай. Другое, што можа быць, але гэта хутчэй за ўсё спекуляцыя. Прагназуюць, што будзе крызіс, і каб ён не адбыўся вельмі моцным, каб не было такога, што людзі не могуць вярнуць грошы, забараняюць пазычаць у валюце. Але вы верыце, што беларусы будуць вось гэта ўсё здзяйсняць? Там што я не уяўляю сабе беларусаў без долараў, і ўсё ж у доларах у нас. І пазычаюць таксама ў доларах. Будуць пазычаць у умоўных адзінках. Умоўная адзінка там па курсе, не ведаю, у Нацбанка на такі-то час, якая адпавядае такой-то валюце. Прыдумаюць нейкі абыход, нешта такое. Вось, але паўтаруся, калі, напрыклад, чыноўнікі чакаюць моцную дэвальвацыю, гэта вельмі такі слушны крок. У Еўропе, напрыклад, і ў Польшчы, вось, дакладна ў Польшчы, была праблема, што шмат хто браў іпатэку ў швейцарскіх франках. Вось. Чаму? Таму што там крэдыт быў вельмі танны. Вельмі нізкі працэнт. Але потым у нейкі момант швейцарскі франк выстраліў амаль у 2 разы падаражэў. І людзі проста не змаглі выплаціць вось гэтую іпатэку. Тое самае можа адбывацца ў любой краіне. Вось. І гэта першае фінансавае правіла. Вы мусіце пазычаць і вы мусіце траціць у той валюце, у якой зарабляеце. Ось, і калі, опять же, зноўку, гэта спекуляцыя мая, калі чыноўнікі там бачаць, што на гарызонце ёсць дэвальвацыя, гэта вельмі слушны шаг забараніць вось гэтыя валютныя пазыкі, каб людзі не вылюцелі ў вялікія праблемы. А што, Владзімір, сведчыць пра тое, што на гарызонце можа быць дэвальвацыя ў Беларусі? Што пра гэта будзе сведчыць? Пра гэта будзе сведчыць адмоўнае гандлёвае сальда, пра гэта будуць сведчыць рост дэбіторкі, пра тое, што я казаў, вось, і пра гэта будуць сведчыць таксама складскія запасы, ну і паводзіны банкаў таксама будуць пра гэта сведчыць. Там банкі пра крызіс ведаюць дзесьці за 2-3 месяцы, так яны ўжо назіраюць, што там адбываецца. Вось, яны таксама перастаюць выдаваць альбо ўзмацняюць умовы выдачы крэдытаў у валюце, напрыклад, то бок яны там робяць умовы больш жорсткімі і больш жорстка ацэньваюць крэдытную гісторыю і так далей. То бок можна сказаць, што нешта там такое намячаецца. Нейкія прызнакі ёсць, але пакуль мы не можам сказаць, што там цалкам праблемы. Золатавалютныя рэзервы, яны падраслі, яны значна падраслі праз цану золата, але яны падраслі, то бок пакуль што ёсць адкуль закрываць дзірку, вось. Калі хочацца закрываць дзірку. Але цалкам выглядае такая сітуацыя не надта аптымістычна. А што з інфляцыяй і з ВУПам зараз у нас? Што датычыцца ВУПа, то у нас праблемы з прамысловасцю, асабліва найвялікія праблемы з прамысловасцю мне па памяці падаецца ў Менску, там 7% не дабралі год да года. Вось, ну і гэта таксама вось той самы чыннік, хутчэй за ўсё пра Расію. Не плацяць за пастаўкі, тавары складуюцца на складах, падае вытворчасць. Трэба скарачаць вытворчасць, ну і адсюль падае ВУП. Што ж, дзякую вам вялікі. Я нагадаю, сябры, што госцем сённяшняга жывога эфіра быў Владзімір Кавалкін, кіраўнік праекту «Кошт урада», эканаміст. У нас праз 20 хвілін у студыі з'явіцца Александр Фрыдман, палітычны аглядальнік, і мы будзем ужо больш гаварыць пра палітыку, пра Іран. Владзімір, дзякуй. Всім дзякуй, всім добрага дня. Сустрэнемся.